Пажар у Данамоле ў Менску. Францыя, Нямецчына і Вялікая Брытанія пагражаюць Ірану вайною. Тэмпературныя рэкорды пабітыя па ўсёй Беларусі ў першы ж дзень вясны. Пра гэтыя ды іншыя падзеі панядзелка 2 сакавіка распавядзём у кароткім выданні навінаў. Вітаю! У Менску гарэў гандлёвы цэнтр «Данамол». Паводле інфармацыі МНС, уначы спрацавала аўтаматычная сістэма апавяшчэння аб пажары. У будынку было задымленне. На месцы ратавальнікі высветлілі, што прычынаю пажару стаўся эскалатар. Пажар зліквідавалі. Праз тое, што цэнтр быў закрыты, пацярпелых не было і эвакуацыя не спатрэбілася. Прычыны інцыдэнту яшчэ высвятляюцца. У сталіцы работніцу кавярні заціснула ў машыне для раскачвання цеста. Ёй спатрэбілася дапамога ратавальнікаў. Інцыдэнт адбыўся ў аб'екце грамадскага харчавання на вуліцы Веры Харужай. Як паведамляе прэс-служба МНС, работніца кухні праз неасцярожнасць заціснула перадплечча паміж вілкамі апарата. Ратавальнікі з дапамогай бензарэза і ручнога гідраўлічнага аварыйна-выратавальнага інструменту вызвалілі руку жанчыны. Яе шпіталізавалі. Гомельская медыя «Флагшток» паведаміла, што над Гомлем збілі беспілотнік. Гэта адбылося яшчэ ранкам 26 лютага. Інцыдэнт адбыўся над заходняй прамысловай ускраінай абласнога цэнтру. Паводле сведкаў, БПЛА пераследаваў вайсковы верталёт. У нейкі момант дрон пачаў падаць. Журналісты мяркуюць, што гэта адбылося пасля агнявога паражэння з дапамогаю агнястрэльнай зброі. Афіцыйна ўлады нічога пра інцыдэнт не паведамлялі. Нагадаем, 26 лютага сталася вядома, што над Гомлем ляталі некалькі ударных дронаў, падобных да расійскіх «Шахедаў 136» або «Гераняў». Паводле інфармацыі медыяў, над горадам ляталі прынамсі 5 гэткіх беспілотнікаў. Афіцыйнай інфармацыі пра тыя падзеі дагэтуль няма. У медыях пашыраецца інфармацыя, што ў Кувейце збіты амерыканскі знішчальнік F-15. Афіцыйна інцыдэнт не пацверджаны. Пілоты капультаваліся, і іх падабралі кувейцкія вайскоўцы. Паводле папярэдняй інфармацыі збілі самалёт сяброўскім агнём. Іранскія вайскоўцы паведамляюць пра сваю датычнасць. Тым часам над амбасадаю ЗША ў Эль-Кувейце падымаецца слуп дыму. Пакуль невядома, ці гэта наступствы ўдару з боку Ірану. Канфлікт вакол Ірану перастае быць справаю толькі 3 краінаў. Лідары Нямецчыны, Францыі і Вялікай Брытаніі выступілі з супольным ультыматумам. Яны гатовыя далучыцца да вайсковай аперацыі ЗША і Ізраілю праз удары Тэгерану па іх вайсковых базах у краінах Персідскай затокі і нават у Еўропе. Сур'ёзнасць пагрозаў пацвярджае інцыдэнт на Кіпры. Мінабароны Вялікай Брытаніі паведаміла, што каля поўначы брытанская база вайскова-паветраных сілаў была атакаваная беспілотнікам. Хоць пацярпелых няма, Лондан заявіў пра максімальны ўзровень абароны сваіх сілаў у рэгіёне. Тым часам Тель-Авіў пацвердзіў серыю кропкавых удараў па Бейруце. Мэтаю зрабілася высокапастаўленыя камандзіры Хізбулы. Гэта сталася адказам на ракетныя абстрэлы поўначы Ізраілю. У ліванскай сталіцы паніка. Тысячы людзей пакідаюць свае дамы. Пакуль групоўка Хізбула заяўляе аб помсце за гібель вярхоўнага лідара Ірану. Афіцыйна пацвердзіў смерць аяталы і яшчэ 48 ключавых лідараў рэжыму і прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. Паводле ягоных словаў, вайсковая магутнасць Ірану была падарваная за лічаныя хвіліны. Яшчэ раз заклікаю корпус вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі, іранскіх вайскоўцаў і паліцыю скласці зброю і атрымаць поўную недатыкальнасць. Інакш ім пагражае непазбежная смерць. Я заклікаю ўсіх іранскіх патрыётаў, якія прагнуць свабоды, скарыстацца гэтым момантам, быць смелымі, рашучымі, гераічнымі і вярнуць сваю краіну. Амерыка з вамі. Тым часам рэакцыя афіцыйнага Менску пакуль абмежавалася спачуваннямі ад кіраўніка парламенту Ігара Сергіенкі і праклёнамі на адрас ЗША ад адыёзнага прапагандыста Грыгорія Азаронка. Лукашенка, які ў суботу з'явіўся ў кароўніку перад тэлекамерамі, сітуацыю ў Іране ніяк не пракаментаваў. У эфіры праграмы «Студыя Белсат» такую зацягнутую рэакцыю Лукашэнкі пракаментаваў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Я не выключаю, што і ён нешта рытарычнае скажа, але ўсё-такі мы можам ужо меркаваць па тым самым выпадку, пра які вы нагадалі па Венесуэле, калі там нейкае як бы нібыта асуджэнне было, але на самой справе Лукашенко так, ого, вот так вот. Я думаю, его рэакцыя такая, Дональд наш Трамп разышоўся, і лепш, значит, не сувацца пад цягнік, тым больш, што у афіцыйнага Менска з афіцыйным Вашынгтонам ёсць пэўны
дыпламатычны трек, лепш яго не сарваць. То, што будуць гаварыць і плявузгаць, скажем, прапагандысты, Трамп гэта не заўважыць, але то, што можа сказаць Лукашенко, Трамп гэта можа пачуць. На фоне эскалацыі канфлікту Белавія карэктуе расклад рэйсаў у сувязі з забаронай выкарыстання сваёй паветранай прасторы Ізраілем да 6 сакавіка. Рэгулярны рэйс Менск-Тель-Авіў-Менск запланаваны на 5 сакавіка скасаваны. Пасажыры могуць вярнуць грошы за квіткі або перанесці дату вылету. Таксама сёння не адбудзецца рэйс у Дубай. Перавознік прапануе аналагічныя варыянты вяртання сродкаў або перарэзервавання. Тым часам у Доху скіравалі чартарны рэйс з Менску, каб забраць турыстаў, якія ўжо ў Катары. У Белавіі падкрэсліваюць, сітуацыя застаецца нестабільнай. Актуальную інфармацыю раяць адсочваць на сайце авіякампаніі. У медыях з'явілася інфармацыя, што гатэлі ў Арабскіх Эміратах высяляюць турыстаў, у якіх скончыліся тэрміны пражывання, якія не могуць вылецець праз закрытыя аэрапорты. Колькі беларусаў можа апынуцца ў такой сітуацыі, пакуль невядома. Дарогі пасля зімняга сезону адрамантуюць да 9 траўня. Такую заяву ў эфіры дзяржаўнага ТБ зрабіў начальнік управлення аўтадарог Міністэрства транспарту Леонід Зянкевіч. Чыноўнік запэўніў, што да траўня выправяць разбурэнні пакрыцця, прыберуць смецце, пясок, што выкарыстоўвалі супраць галалёду, пафарбуюць элементы і абсталяванне. Агулам у гэтым годзе запланаваны рамонт каля 5000 кіламетраў дарог. Таксама, паводле словаў прадстаўніка Мінтрансу, цяпер у планах рэканструкцыя дарогі М3, што звязвае Менск і Віцебск. Гэта апошняя немадэрнізаваная двухпалосная траса, што спалучае сталіцу і абласны цэнтр. Акцэнт на ёй зробяць, каб палепшыць, каб сфармаваць транспартавы калідор да партоў у Ленінградскай вобласці Расіі. Чыноўнікі Мінздароўя распавялі, што дзякуючы перадабортнаму кансультаванню ў 2025 годзе перадухілілі 4000 абортаў. Паводле іхных словаў, цяпер такім кансультаваннем перад працэдурамі перарывання цяжарнасці ахопленыя 100% жанчын. Раней паведамлялася, што ад аборту пасля кансультавання адмаўляецца каля 20-30% пацыентак клінікаў. Агулам жа колькасць працэдураў зніжаецца. Калі ў 2020-м іх было каля 19 000, то ў 2024-м ужо 14 000. На пачатку 90-х жа лічба перавышала 250 000 абортаў штогод. Сёлета з'явілася інфармацыя, што прыватным медцэнтрам плануюць забараніць праводзіць перарыванне цяжарнасці. Вясна пастанавіла не чакаць і пачала з маштабнага штурму тэмпературных рэкордаў. Толькі за першы дзень сакавіка адразу на 23 метэастанцыях абнавіліся гістарычныя рэкорды. У некаторых месцах папярэднія максімумы былі перакрытыя адразу на 5-6 градусаў. Самым гарачым пунктам стаўся бярэзінскі запаведнік, дзе слупок тэрмометра скокнуў да больш як плюс 13 градусаў. Цяпло прыйшло нават туды, дзе яшчэ ляжыць глыбокі снег. У Верхнядзвінску, нягледзячы на 40-сантыметровыя сумёты, паветра прагрэлася да рэкордных 12 градусаў. Не застаўся ў Баку і Менск. У сталіцы зафіксавалі амаль 9 градусаў цяпла. Вясна працягвае дыктаваць свае ўмовы, і сёння па ўсёй краіне пройдуць дажджы з мокрым снегам, а тэмпературны кантраст застанецца адчувальным ад +1 на поўначы да +8 у берасці. На гэтым я з вамі развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат. Нагадваю пра магчымасць ставіць лайкі і каментары пад гэтым выданнем. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак пры гэтым дбайце пра ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.